Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Вас вітае аўтар і вядучы праграмы Гомельскому областному радио 80 Михаил Болс. Сённяшні аповед я назваў «Кароль інфармацыі або жыццё аддадзенае рады». Хай гэта будзе часцінкай удзячнасці чалавеку, які ўпісаў у гісторыю абласнога радыё бадай самую яркую і змястоўную старонку. Аддаў выбранай справе амаль стагоддзе. На пачатку некаторыя радкі з біяграфіі. Нарадзіўся Вячаслав Цюкша ў Гомелі у далёкім цяпер ужо 17-м годзе мінулага веку. Хлапчукі тады рана станавіліся на крыло, ішлі на свой хлеб. Яшчэ не было і 16, як падлетак урадкаваўся разнарабочым будаўнічую арганізацыю. Адначасова вучыўся на рабфаку, пазней у Гомельскім настаўніцкім інстытуце. Некаторы час настаўнічаў на Магілёўшчыне, а ў 1940 годзе быў накіраваны рэдактарам грамадска-палітычных праграм у Вілейку. З маладым запалам узяўся за новую справу. Адразу полюбіў яе. Гэта было маё, тое, што трэба для душы, успамінаў Вячаслав Іванович. Але радасць працы была нядоўгай. Грымнула вялікая чынная, і юнак апынуўся на ваенным нумарным заводзе ва Уфе. Стаў слесарам-зборшчыкам сродкаў сувязі для арміі. Там і прайшло больш 4 гадоў. Як працаваў? Сведчанне таму спецыяльны знак наркамата электрычнай прамысловасці краіны, медаль за доблесную працу ў гады Вялікай Айчыннай вайны. За час цяжкай працы, здаецца, і на новым месцы прывык, і ў калектыве паважалі, але думкі не, ты вярталі хлопца ў родны Гомель. Сюды і прыехаў восень пераможнага 45-го. З тых дзён усё жыццё Вячаслава Івановича звязана з абласным радыё. Ён адзін з першых пасляваенных кіраўнікоў аддзела радыёінфармацыі Палецкага і Гомельскага абласных упраўленняў культуры. У той час радыё ўваходзіла ў структуру менавіта гэтай арганізацыі. Пазней былі пасады галоўнага рэдактара, старшага рэдактара галіновых рэдакцый абласнога радыё. Але чым бы не займаўся гэты таленавіты, няўрымслівы журналіст, з-пад яго пера, з мікрафона заўсёды выходзілі грунтоўныя, па-майстэрску зробленыя перадачы. Яго цікаўнасць, шырыня кругагляду, разнастайнасць інтарэсаў, а галоўная працавітасць выклікалі і павагу, і добрую зайздрасць у калег. Былі моманты, калі без яго проста не маглі ў калектыве абысціся. Вось гартаю старую кнігу загадаў за 1962 год. Читаю, у сувязі з правядзеннем рэйдаў, па догляду пасеваў, адклікаць з водпуску старшага рэдактара Цюкшу Вячаслава Івановича. Маленькі штрых, але ён характарызуе здольнасць гэтага журналіста, яго гатоўнасць у любы час, без ваганняў, ехаць куды заўгодна. Была б толькі карысць справе. Мне давялося з Вячаславам Івановичам рыхтаваць выпускі вячэрніх навін. Сталы стаялі побач, і я мог назіраць, як працаваў ён. Без метусні, уважліва, я сказаў бы нават прыдзірліва, правяраў кожны факт, заўсёды трымаў руку на пульсе жыцця в обласці. У розных аддзелах прадпрыемстваў, гаспадарак, арганізацый меў шмат знаёмых спецыялістаў, што дапамагала яму атрымліваць самыя свежыя факты з першых рук. Неўпадкова Вячаслава Цюкшу калегі называлі каралём інфармацыі, і тыя, каму пашчасціла працаваць з ім, удзячны лёсу, лічыць журналіст Александр Потапенко. Я с ним познакомился в то время, когда он уже был пенсионером и в то же время продолжал работать. И работать очень активно. Это человек, который не мыслил себя вне журналистики. Приходил на работу первым и уходил последний. И это был добрейший, просто от души человек. Вежливый и культурный. Я в жизни никогда не слышал от него ни одного грубого слова. В разговоре с ним и другой человек не мог себе позволить по отношению к нему какой-то грубости, невежливости, какой-то бестактности. Вячеслав Иванович, кроме этого, был опытнейшим, просто опытнейшим журналистом. Он всю область нашу исходил, как говорится, пешком. Ему подвластны были любые жанры, любые амплуа. 14-й год ідзе, як не стало Вячаслава Івановича Цюкша. А я уяўляю яго ўсё жывым.
Вось ён жвавы, падцягнуты, акуратна апрануты, пры гальштыку, са свежым нумарам гомельскай праўды спяшае на працу. І так было кожны дзень, кожны год, амаль 5 дзесяткаў гадоў запар. Ён быў зайздросным жыццялюбам і такую рысу прывіў дзецям. Сёння ў Гомелі жывуць яго дочкі Людміла, Ларыса і Маргарыта, унукі, праўнук. Ім ёсць кім ганарыцца, з каго браць прыклад, з любімага бацькі, дзядулі і прадзеда. Бо у служэнні людзям, радзіме, бачыў сэнс свайго жыцця Вячаслав Іванович. Вось і закончыўся час нашай перадачы. На гэтым я, Михаил Болсон, развітваюся з вами. Пішыце нам 246 050, город Гомель, Пушкіна 8, областное радио. Або тэлефануйце 77 61 16. Усяго вам найлепшага. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.